Мы працягваем сачыць за станам пацярпелых ад атакі беспілотніка ў Бранскай вобласці. Нагадаем, на мінулым тыдні украінскі дрон атакаваў аўтобус з дзіцячай футбольнай камандай з Рэчыцы. Адразу пасля трагедыі ратаваць пацярпелых накіравалі лепшыя сілы. Беларускія дзіцячыя хірургі з Гомеля і Мінска, а таксама ваенныя медыкі аператыўна прыбылі ў Бранск. Працавалі плячом да пляча з маскоўскімі калегамі. Як толькі гэта стала магчымым, параненых паспяхова транспартавалі ў Мінск. Пацярпелых у выніку здарэння непаўналетніх доставили у РНПЦ дзіцячай хирургии. Мы сидели, нам включили там мультики. Я типа вот так вот отвернулась и вижу то, что вот так что-то летит. Там серое что-то было. И смотрю, тут осколок у меня был. Вы вышли с автобуса и пошли в лес. Там приехали военные, оказали всем помощь, вызвали скорую, мы поехали на скорой. Мне удаляли осколки вот тут и вот тут. Я собирался уже ложиться спать, как вдруг уже начинаю закрывать глаза, произошел взрыв. Я сразу же начал ложиться на пол, и у меня было на руке очень много крови. Самы цяжкі пацыент па-ранейшаму застаецца ў рэанімацыі. Некалькі дзён таму яго прааперавала мультидисциплинарная бригада ўрачоў. Выполнялось 4 хирургических вмешательства на разных областях анатомических тела. В ходе операции были удалены множественные осколки от взрывной травмы. Была выполнена реконструкция и стабилизация кисти. И в целом ревизия множественных ран мягких тканей. Ахвярай жорсткай атакі стала цяжарная жонка аднаго з трэнераў каманды. Яна ехала разам з групай у якасці суправаджаючай і загінула на месцы. Яе мужа са шматлікімі раненнямі даставілі ў ваенны шпіталь. Урачы ацэньваюць яго стан як стабільны, сярэдняй ступені цяжкасці.